Перайшоў нейкі шорах праз поле і кусты, дзендрагукаў не моўкне, надрыўна шасціць. Шмат каму давялося ў стагоддзях застыць, не дайшоўшы туды, куды клікаў сусціх. Перайшоў нейкі шорах праз поле і кусты, спудаўдалеч пабег звар'яваны спакой. Нехта нашых надзеяў паворсіў просты і саміх нас крануўся магутнай рукой. Наплывае адчай і зыбаецца сум, павуцінную кволасцю баб'яга лета. Нас халодныя ветры латошаць, трасуць, у тумане прапалі імклівыя мэты. Наплывае адчай, зыбаецца сум, крыллю порскіх ніяк не ўзняць парахня, пераела нутро, збузавала красу, не адходзіць ад нас ні на крок цішыня. Нашым дзеям смяротны прыйшоў рачанец, дзеды часу на вылет пратнулі нутро, воблік наш гартаваны ў гадох учарнеў ад туманнай імжакі і зыркіх вятроў. Нашым дзеям смяротны прыйшоў рачанец, нас адкінулі шуфлем узгонены веку, як святлом каганцовым жыццё мільгане, прыляціць мо рыданне аднекуль. Больш ніколі не ўбачым трывожнай зары, палахлівых кастроў прыгуменнай рабіны. Наш апошні з грудзей анямелых узрыт па жыцці засумую і ўдалях загіне. Больш ніколі не ўбачым трывожнай зары, нас пахілых нядэшлых зямлёй занясе, і без нас будуць з ветрам аўсы гаварыць і начамі купацца ў квяцістай расе. Шмат гадоў перажыта, загашаны дум, неўпынёных узлётаў развеяна ў поле. Так напісана мусіць было на раду, то спружынавы росхін трагічныя долі. Шмат гадоў перажыта, загашана дум, усё бліжэюць магілы халодныя брысы. Развітанне ўсім, што за намі ідуць, чые сэрцы гараць, як раздзьмуханы прысак. Туман адплывае, вачэй не ўзняць. Па хаце вандруе, як смерць, цішыня. Сяргей Астрейка. У 1933 годзе 21-гадовы паэт быў беспадстаўна арыштаваны органамі НКУС і высланы ў горад Ірбіт. Там ён працаваў на падшыпнікавым заводзе і перакладаў на беларускую мову творы Александра Пушкіна. Па сфабрыкаваным абвінавачанні Сяргей быў паўторна арыштаваны 13 верасня 1937 года. Маладому 25-гадоваму паэту быў вынесены смяротны прысуд. У той жа дзень яго расстралялі.